Доброго ранку! Усім салют. Рады вітаць вас у нашым добраранку. Ой, я так хвилююся. Чаму? Ти ж не перший раз вядзеш добраранак. Ну, я хвилююся зовсім з іншої причини. А што за прычына? Нам раскажаш? Вядома, ды яшчэ і дапамогі папрашу. Мы заўсёды рады дапамагчы сваёй сяброўцы. Мы з аднакласнікамі вырашылі павіншаваць нашу настаўніцу з днём нараджэння. Здорово! Мы з дзяўчынкамі столькі ўсяго прыдумалі. І сцэнкі, і клас вырашылі ўпрыгожыць. Столькі ўсяго яшчэ трэба зрабіць. Калі мы з Касей возьмемся за справу, будзе хутчэй. Дзякуй. Нам бы яшчэ некалькі свабодных рук. Столькі ўсяго трэба паспець. А лукі-лапы падыдуць? А чаму не? Кася, ты ведаеш добрых дапамагатых? Ёсць у мяне знаёмы, які любую справу зробіць хутка і акуратна. Хто такі? Падказвай, хто нам дапаможа? Янот Паласкун. Ён ад дапамогі не адмовіцца. Яноты вельмі старанныя асобы і вельмі сяброўскія. Яны за любую справу вялікай кампаніяй прымаюцца. Янот па памерах амаль як вялікая кошка. І што асабліва, у іх вельмі развітыя пальцы. Іх адбітак вельмі нагадвае далонь чалавека. Таму што яноты увесь час стараюцца, нешта збіраюць, перакладаюць. Яны такія вяртлявыя, толькі што былі на адным месцы і ўжо іх няма. Яноты амаль што адзіныя жывёлы, якія ўмеюць спускацца з дрэва ўніз галавой. І яшчэ яноты ўмеюць і пішчэць, і чмыхаць, і рыкаць, і мяўкаць. Адным словам, ведаюць шмат розных гукаў. І пры гэтым яны валодаюць яшчэ адной уласцівасцю. А гэта якой? Яны ўмеюць адчыняць нават самыя складаныя замкі. Яноты ўмеюць адчыняць тое, што іншым не пад сілу. І пры гэтым у іх цудоўная памяць. Яны заўсёды ведаюць, дзе і калі схавалі нешта смачнае. І яшчэ яноты цудоўна ўмеюць маскіравацца. Яны могуць некаторы час ляжаць нерухома і зусім не варушыцца. І яшчэ яны вялікія моднікі. Увесь час хваляцца сваёй прыгожай шубкай. Сапраўдныя артысты. Паліна, ты можаш запрасіць майго знаёмага яноціка паўдзельнічаць у пастаноўцы? Яноты вельмі занятыя. І ці знойдзецца ў іх хвілінка, каб дапамагчы мне? Не хвалюйся! Мой знаёмы янот ніколі не адкажа ў дапамозе. Так, на які час з ім дамаўляцца? Ну, тады, калі яму будзе зручна, няхай падыходзіць да нашай школы адразу, калі скончацца ўрокі. У нас прызначана рэпетыцыя. Добра, так яму і перадам. А зараз давайце зробім невялікі перапынак і паглядзім мультфільм. Ой, зараз такая прыгожая пара настала. Мне вельмі падабаецца восень. Яна такая разнакаляровая. Так, нават не трэба ў мастацкую галерэю хадзіць. Глядзі вакол і любуйся прыгожымі карцінамі. Цікава, а на іншых планетах як выглядае восень? Ці ёсць яна наогул? Дзяўчынкі, адразу вам адкажу, што і не на ўсёй зямлі бывае восень. Як так? І дзе так адбываецца? Наша зямля ўвесь час рухаецца, і ў залежнасці ад таго, якім бокам яна павернута да сонейка, і мяняюцца поры году. А некаторыя часткі зямлі заўсёды аднолькава павернуты да сонейка. Напрыклад, экватар, там заўсёды лета. Для тых, хто не ведае, я раскажу. Экватар – гэта такая умоўная лінія, якая дзеліць нашу зямлю на два паўшар'і – паўднёвае і паўночнае. Лета – гэта цудоўная пара. Але не пазайздросці жыхарам экватара. Яны ніколі не ляпілі снежнай бабы, не гулялі ў снежкі, не збіралі асеннія лісце. Калі гаварыць пра іншыя планеты, я дакладна ведаю, што і на планеце Меркурый можа быць ці вельмі спякотнае лета, ці вельмі халодная зіма. Ды і адзін дзень там доўжыцца 1,5 зямных года. Цікава, а на якой планеце самае доўгае лета? Магу назваць планету, на якой лета доўжыцца ўвесь год. Значыцца, там увесь час адні летнія канікулы? Гэта Венера. Толькі ні школьнікаў, ні настаўнікаў там не сустрэнеш, таму што тэмпература на планеце плюс 400 градусаў. Ой, як горача! Лепш праводзіць канікулы на іншай планеце. А хто не любіць спяшацца, магу запрасіць на Нептун. І там змяняюцца пору году? Так, там ёсць і лета, і восень, і зіма, і вясна, толькі кожная з іх доўжыцца 40 зямных гадоў. Так і засумаваць
паспаць можна, пакуль дачакайся снежных горак, ці наадварот, летняга дожджыка. А ўсё таму, што адзін год на Нептуне доўжыцца 160 зямных гадоў. Цікава. І якая пара году там зараз? Лето, а восень прыйдзе толькі праз 23 гады. Не вельмі хуткая планета. Магу запрасіць вас на Марс. І які там каляндар? Амаль такі, як і на зямлі. Толькі вось у паўднёвым паўшар'і то марозная зіма, то спякотнае лета, а ў другой частцы планеты амаль заўсёды аднолькавае надвор'е. І лета ад зімы не адрозніш. Ой, мне ўжо так хочацца прагуляцца па Марсе. Можа мне пашчасціць сустрэць марсіян? Хачу звярнуць вашу ўвагу на яшчэ адну планету – на Сатурн. Планета-спартсменка. Так, калі глядзець з космасу, яна жоўтага колеру, але на планеце ёсць некаторыя вобласці, дзе пануе зіма. Вось там Сатурн становіцца блакітным. Але такой прыгожай восені, як мы бачым зараз, не сустрэнеш ні на адной планеце. Можете зараз паглядзець у акно. А пасля адразу сядайце зручней, каб паглядзець цікавы мультфільм. Я вельмі люблю восень, але адно мяне вельмі засмучае. Ой, я не люблю, калі моя сяброўка Паліна засмучаецца. Восенню дзень становіцца вельмі кароткім, а мне так хочацца, каб ён павялічыўся. Лесь, ты ўсё ведаеш. Можа, ведаеш, як можна павялічыць дзень? Вядома, зрабіць так, каб сонейка прачыналася раней і пазней спаць клалася я не магу. Ды і затрымаць гадзіннік яшчэ ніхто не навучыўся. Не вельмі весела. Нічога, пройдзе восень, зіма, а там і вясна пастукаецца ў акенца, і дзень стане большым. Не, гэта доўга чакаць. Лесік, падкажы што-небудзь, дапамажы сяброўцы. Магу даць некалькі парадаў для тых, хто хоча павялічыць свой дзень. Дзякуй, слухаем уважліва. Па-першае, трэба складаць дакладны план спраў на кожны дзень. І навошта? Калі дакладнага плану няма, мы страчваем значна больш сіл. Хутчэй стамляемся і нічога не паспяваем. А калі будзе план? Тады мы плануем свой час, лепш спраўляемся з любой справай, менш стамляемся, і нам здаецца, што ў нас застаецца больш часу на іншыя справы. А значыць, і сам дзень здаецца даўжэйшым. Яшчэ вельмі дапамагае, калі мы чаргуем свае заняткі. А гэта як? Пачыталі кніжку, потым паслухалі музыку, потым дапамаглі бацькам з уборкай, пасля пагулялі з сябрамі на вуліцы. Так весялей, чым увесь дзень займацца адным і тым жа. І яшчэ адна парада. Трэба пачынаць свой дзень з дабраранка. Гэта ўсе нашы гледачы ведаюць. Ён і сілу дадае, і настрой стварае. А ў добрым настроі любая справа лягчэй ідзе. Ды і здаецца, што сонца ярчэй свеціць. Дзякуй. Простыя, але вельмі трапныя парады. А зараз для стварэння цудоўнага настрою прапаную паглядзець цікавы мультфільм. Я вельмі хачу, каб ва ўсіх нашых гледачоў сёння быў самы цудоўны дзень. І каб на занятках у вас усё атрымлівалася, і каб сябрамі ладзілася. А калі хтосьці з вашых сяброў забываецца ўключаць раніцай нашу праграму, нагадайце, што з панядзелка па пятніцу мы сустракаемся роўна ў 7 гадзін раніцы. А яшчэ я хачу, каб усе нашы гледачы сёння атрымалі невялічкі падарунак. А мы падорым усім яшчэ адзін невялікі мультфільм для цудоўнага настрою. Да хуткай сустрэчы зранку У нашым добраранку!